Вітанкі, гэта Андрэй з канала Шпатрысоноў і сёння мы пагутарым пра апошнія навіны аб катастрофе рэйсу Air India 171. Гэта здарэнне шакавала ўвесь свет. Нагадаю, што 12 чэрвеня гэтага году Boeing 787 Dreamliner мусіў ляцець з індыйскага Ахмедабаду у Лондан. Але пасля 30 секунд палёту самалёт упаў на гурджыток медыцынскага каледжу. У катастрофе загінула 260 чалавек, у тым ліку 19 на зямлі. З самалёта выртаўся толькі адзін чалавек. Гэта была першая катастрофа самалёта Boeing 787 Dreamliner за ўсе 14 год яго эксплуатацыі. Авіяцыйныя спецыялісты з усяго свету выдвигалі розныя версіі, ад убраных ранейшым трэба закрылак да неякаснага паліва. А на больш якасных запісах крушэння бачна выдвинутую аварыйную турбіну РАД і не чутна гука рухавікоў, што сведчыць аб іх адмове. І вось, 12 ліпеня гэтага года Бюро расследавання авіяцыйных здарэнняў Індыі выпусціла папярэднюю справаздачу. Паводле ёй самалёт быў выраблены у 13 годзе. Капітан і другі пілот мелі багаты досвед. 8 і 1000 гадзін на гэтым тыпе суадносна. Яны прайшлі медагляд перад палётам і былі цвярозыя. Паводле дадзеных самапісцаў, рухавікі сапраўды не працавалі, але не з аптушак неякасных запчастак ці неякаснага паліва, а хтосьці перавёў стоп-краны рухавікоў у пазіцыю катов выключана. Стоп-краны маюць блакіратары і не могуць выключыцца самі. На жаль, пілоты позна заўважылі гэтую праблему, яны пачалі запускаць рухавікі і нават бачна па самапісцах, што тэмпература за турбінай пачала расці, але не хапіла часу, каб рухавікі выйшлі на рэжым, і самалёт рухнуў на зямлю. І следчыя зараз будуць разбірацца, выпадкова ці наўмысна гэтыя стоп-краны былі выключаны. Падтрымайце гэта відэа падпіскай і падабайкай. І, калі ласка, напішыце ў каментарах, якія авіяцыйныя тэмы вам цікавы. Давайце разам развіваць беларускамоўны YouTube.